Кнігі без літар на камунікат.орг. Прывітанне, шановнае гаспадарства. Сёння прапаную пагаварыць пра дастаткова важную тэму у беларуска-польскіх стасунках, тэму ключавую для беларускай гісторыі 20-го стагоддзя, менавіта апошняя таямніца Катыні. Гутарка ідзе, зразумела, пра беларускі катынскі спіс. Дакумент ці група дакументаў, якім утрымліваліся прозвішчы некалькіх тысяч польскіх грамадзян, якія сталі ахвярамі рэпрэсіўнай сталінскай сістэмы на тэрыторыі Беларусі ў 40-м годзе. Варта зразумець, што сталінскія рэпрэсіі па сёння, гэта тэма да канца не вывучаная ў Беларусі. Звязана гэта з рознымі прычынамі, перш за ўсё зачыненасцю службовых архіваў, архіваў МУС, архіваў КДБ в Беларусі. Але разам з тым, звязана гэта яшчэ і з тым, што беларускае грамадства да канца не усвядоміла маштаб той трагедыі, якая адбывалася на тэрыторыі Беларусі у 30-е гады, ну і, зразумела, па самым пачатку Другой сусветнай вайны. У 1994 годзе Украіна перадала Польшы спіс, архіўныя справы, якія ўвайшлі ў гісторыю як украінскі катынскі спіс. І вось там было 3435 прозвішчаў польскіх вайскоўцаў, службоўцаў, якія сталі ахвярамі сталінскай сістэмы НКУС на тэрыторыі Украіны, непасрэдна на тэрыторыі Украіны. В 1959 годзе кіраўнік КДБ Шлепін пісаў у сваёй натацыі, што у архіве КДБ знаходзяцца справы 7305 польскіх вайскоўцаў, якія былі якраз рэпрэсаваныя, расстраляныя у турмах на тэрыторыі УССР і БССР. Вось калі адняць тую лічбу з беларускага катынскага спісу ад лічбы агульнай, атрымліваецца 3870 грамадзян Польшы, якія сталі ахвярамі на тэрыторыі БССР. Афіцыйная пазіцыя сучаснай Беларусі на тэрыторыі нашай краіны: гэтых людзей не расстрэльвалі. Але ж пытанне застаецца, куды яны падзеліся? Ні ў Медным, ні ў Катыні, ні ў Харкаве, ні ў Быкоўні гэтых людзей не расстрэльвалі. Дадому яны не вярнуліся пасля Другой сусветнай вайны. То што з імі здарылася? Гутарка ідзе пра вялікую колькасць людзей, гэта тысячы. Прычым, гэта важны момант, ахвярамі тады станавіліся не толькі вайскоўцы, не толькі паліцыянты, але і цывільныя асобы, прадстаўнікі, напрыклад, польскага дзяржаўнага апарату. Яшчэ адным досыць моцным пытаннем з'яўляецца, чаму, напрыклад, аднаго чалавека расстралялі, а другога чалавека адправілі нам 8 гадоў, напрыклад, у ГУЛАГ, і ўжо ў 41-м годзе ён быў вызвалены, трапіў у армію Андерса. Тэма сапраўды вельмі важная і тэма, якую трэба вывучаць і разглядаць. У сакавіку 40-го года Берыя падпісаў загад 20350, у якім адзначалася, што з турмаў якраз на захадзе БССР і Літвы трэба перавесці у Менск значную колькасць затрыманых. Іх перавозілі у распараджэнне Менскага НКУС у турму Амерыканка і турму Валадарка. У маім архіве ёсць успаміны сенатара Радултоўскага з Навагрудчыны. Гэтыя дакументы я знайшоў у Польшы, у архіве «Карта».
Ну і вось досыць цікавыя ўспаміны, як ён апісвае, калі ўвесну 40-го года яго прывезлі у Менск на чыгуначны вакзал, і вось ён крок па кроку апісвае. Мы праязджаем на чорны помнік Леніна, побач з чырвоным касцёлам, пабудаваным Эдвардам Ваніловічам, мы паварочваем налева, і далей рухаемся ў бок нейкага такога вялікага будынку з вежамі. Ну, зразумела, гэта Валадарка. І далей ён апісвае цяжкія выпрабаванні вязняў якраз гэтай турмы, калі у камеры, дзе павінна было зусім мала людзей знаходзіліся сотні. І гэта былі і службоўцы, вайскоўцы, гэта былі і грамадзянскія асобы, розныя людзі. Трагедыя сапраўды досыць моцная, і пра гэтую трагедыю варта казаць. Адной з ахвяр тых самых рэпрэсій быў, напрыклад, Владзімір Лунь, паліцыянт з Ракава. Ён быў затрыманы, все вельмі цікава. У 1939 годзе яго перавезлі спачатку ў Заслаўе, потым розныя турмы, ну і далей, зразумела, 40-й год і трагедыя. Яшчэ адной ахвярай быў Мар'ян Кавалічка, які да вайны быў рэзервістам, ён быў афіцэрам рэзерва, ён быў настаўнікам, працаваў, потым, канешне, 39-й год апрануў мундзір і пайшоў ваяваць. І ў 39-м годзе, у кастрычніку, яго выклікалі ў аддзел НКУС, каб, ну, зразумела, афіцыйна паставіць на ўлік, але ж дадому ён ужо з міліцыі не вярнуўся. Да сённяшняга дня яго лёс невядомы. Станіслаў Давыдзюк з Косава на Палессі таксама цікавая асоба, паліцыянт, чалавек, які, ну, насамрэч, займаўся крымінальным вышукам да вайны. Ён быў арыштаваны НКУС, і, ну, вось, яго лёс невядомы, а яго сям'ю, жонку і дзве дачкі выслалі ў Новасібірскую вобласць у 1941 годзе. Досыць цікавы момант гэта, напрыклад, Генрых Бутаўт-Анджэйкавіч. Гэта гаспадар маёнтка Гарнастаевічы ў Валкавыскім павеце. Гэтага чалавека арыштавалі ў верасні 1939 года і трымалі ў мясцовай турме, а потым, ну, перадалі ў распараджэнне Мінскранкус. На гэтым яго сляды губляюцца. Гэта таксама досыць моцна. І яшчэ, как бы, адным з такіх момантаў тое, што яго сям'ю дэпартавалі ў Казахстан, і гэта сведчыць пра тое, што ён, хутчэй за ўсё, стаў адным з тых, чыё прозвішча было у катынскім спісе. Адным з цікавых асоб, якія сталі ахвярамі, быў Станіслаў Хмелеўскі, капавец. Ён быў на старажніцы Сачыўкі, корпуса аховы Памежжа, служыў там, вось, быў супрацоўнікам двойкі другого аддзела польскага галоўштабу. 17 верасня 1939 года гэтая стражніца змагалася супраць чырвоных. Аднак, зразумела, сілы былі няроўныя. Хмелеўскаму ўдалося ўратавацца. Ён выйшаў, дадому вярнуўся, але там яго пазней арыштавалі, вось, і накіравалі ў турму ў Вілейку. 2 траўня 1940 года жаўнеры 131-го канвойнага батальёна 15-й брыгады НКУС вывезлі гэтага чалавека у амерыканку. Ну і вось на гэтым яго, здавалася б, сляды губляюцца, але у сярэдзіне 90-х гадоў яго родныя атрымалі вось дакументы з беларускай пракуратуры. Працытую, што там было напісана. У дакументах Дзяржаўнага архіва Мінскай вобласці маюцца сведчанні пра тое, што Хмелеўскі Станіслав Антонович 1900 года нараджэння, ураджэнец Беластоцкай вобласці, які пражываў на хутары Яноўшына Альковіцкага сельскага савета.
Быў арыштаваны ў снежні 1939 года управленнем НКУС Вілейскай вобласці і абвінавачаны ў тым, што на працягу шмат гадоў служыў у войску польскім. Вось такое было абвінавачанне. У 40-м годзе ў красавіку следствие было скончана і накіравана на разгляд асаблівай нарады. Ну, што такое асаблівая нарада? Гэта зразумела, гэта тройкі, гэта хутчэй за ўсё расстрэл. Ну, так і было, насамрэч. Сям'ю дэпартавалі ў Казахстан. Гэта жудасная трагедыя. Былі сярод ахвяр сталінскіх чыстак тады, у тым ліку беларусы. Вячеслав Богданович, сенатар Другой Рэчы Паспалітай, чалавек неардынарны, чалавек, які змагаўся за правы беларусаў у складзе Другой Рэчы Паспалітай, за што быў рэпрэсаваны польскімі ўладамі. 1939 год ён сустрэў в якасці вязня Берозы Картузскай, гэтага сумнага лагеру ці спецыяльнай турмы. І трагедыя пасля верасня 1939 года гэтага чалавека працягвалася. НКУС яго накіравала ў Мазыр, бо буржуазны нацыяналіст, бо зусім не камуністычных поглядаў. І яго шляхі, яго сляды губляюцца на гэтым. Таксама Ян Пазняк, это сваяк знакамітага Зенона Пазняка, міжваенным 20-годдзе выданнем беларускіх газет чалавек займаўся. У красавіку 40-го ён быў пераведзены ў Менск з чэрвені, і далейшы лёс яго губляецца. У траўні 40-го года ў Косаве быў арыштаваны Ваўжэнец Камінскі. Ён працаваў настаўнікам польскай мовы, зразумела, быў там членам саюза стральцоў гэтых парамілітарных арганізацый у Косаве. І, зразумела, такая асоба не магла прайсці міма ўвагі НКУС. Быў арыштаваны, і яго сляды ў весну 40-го года губляюцца. Трагедыя гэтых людзей, гэта трагедыя не толькі Польшы, гэта трагедыя Беларусі, бо гэта частка нашай беларускай гісторыі. Яны жылі ў Беларусі, яны мелі маёмасць у Беларусі, яны зусім побач мелі беларускіх суседзяў, размаўлялі, вельмі часта добрыя стасункі мелі. І вось так, 39-й год, людзей, якія, конечно, не былі камуністамі ніякім разам, але значная колькасць гэтых людзей паспела паўдзельнічаць у баях супраць нацыстаў. Ужо ў 41-м годзе, калі Сікорскі, Андерс шукалі гэтых людзей, пыталі ўлады савецкія, Берія ім адказваў: мы зрабілі вялікую памылку. Зразумела, для іх гэта была памылка, а для дзесяткаў тысяч людзей гэта была жудасная трагедыя. Больш таго, гэтыя людзі, гэта была эліта Польшы, гэта былі не толькі кадравыя, не столькі кадравыя вайскоўцы, гэта былі настаўнікі, вучоныя, навукоўцы, гэта былі інтэлігенцыя, гэта былі службоўцы, якія сапраўды досыць добрыя ўрадаўцы, юрысты. І вось так. Большасць сучасных даследчыкаў, як польскіх, так і беларускіх, лічаць, што гэтых людзей расстрэльвалі у курапатах. Насамрэч, гэта месца яшчэ з сярэдзін 30-х гадоў мае сумную славу, і сапраўды туды вывозілі вязняў. Ёсць і якраз сведчанні наглядчыкаў турмаў, якія расказвалі пра мінскіх турмаў, якія расказвалі пра тое, як рэпрэсавалі тых людзей. Вось Сергей Захараў. Па загадзе каменданта я і іншыя канваіры, прозвішчаў я ўжо не памятаю, гадзіну 22-23 пад'ехалі да крытай брэзентам грузавой машыне да амерыканкі. Ахова турмы пасадзіла ў кузаў некалькі арыштаваных. Было іх не менш за 20. Я не хадзіў туды, дзе расстрэльвалі, я сидзеў у кузаве, ахоўваў асуджаных. Не памятаю дакладна,
хто выканаўца ці ахоўнік прыйшоў, узяў аднаго чалавека і адвёў. Пачуўся стрэл. Потым прыйшлі за адным асуджаным, вывелі яго і зноў прагучаў стрэл. Такім чынам расстралялі ўсіх. Сыходзячы з турмы, яны забіралі ўвесь свой, як мы казалі, пасаг. Я сам бачу ў руках у асуджаных скруткі і сумкі з рэчамі. Яны выходзілі з імі з машыны, з размоў з Бачкоўскім, Астрейка, Мігна, якія расстрэлялі. Я ведаю, што асуджанага на смерць падводзілі да ямы і стралялі ў галаву. А затым ён сам падаў, яго скідалі ў магілу. Туды ж кідалі ўсе асабістыя рэчы. Мяркуючы па вопратцы, асабліва па абутку, сярод канваяваных было шмат жыхароў заходняй Беларусі. Адны былі апранутыя вельмі добра, іншыя сціпла. На некаторых быў вельмі дарагі абутак, выкананы па замове. Такі насілі на захадзе. Такі ў 37-38 гадах на расстрэл кожную ноч вазілі. І ў 40-м, пасля далучэння заходняй Беларусі, працы таксама было шмат працы. Насамрэч, у Курапатах, па-першае, ускрыты толькі адна расстрэльная яма, іх досыць там шмат, я думаю, было. Але ж не было знойдзена вайсковых рэчаў, не было нейкіх гузікаў з арлом у кароне, не было нейкіх дакументаў, не было нейкіх патак петліц, якія былі на мундзіры, на каўнеры. Але гэта не сведчыць, што там не было расстрэляна польскіх вайскоўцаў. Людзей перапраналі, людзей арыштоўвалі ў цывільным ужо там у 40-м годзе ці там у канцы 39-го года. Розныя былі выпадкі, таму і самае галоўнае, не ўсё эксгумавана, не ўсё знойдзена. Тут у гэтых успамінах ёсць момант, дзе ўзгадваецца, што людзей скідывалі ў яму. І сапраўды, гэта былі слаі. Вось гэтыя слаі выкладывалі, прысыпалі зямлёй і потым падвозілі наступную машыну і зноў працягвалі расстрэльваць. Такі вось жудасны канвеер. Парадокс, гістарычны парадокс у тым, што хутчэй за ўсё там, Курапаты, ды ў іншых месцах, Зелёны Луг, гэта толькі адно месца, але ж яшчэ парк шлюскінцаў, яшчэ дастаткова шмат іншых месцаў, Кальваріі і так далей. Так вось там, хутчэй за ўсё, побач з ахвярамі і пахаваны ў тым ліку нкусаўцы, тыя, хто расстрэльваў кіраўніцтва НКУС. Раю вам усім зайсці на сайт Камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі ў раздзел кіраўніцтва, раздзел, зразумела, гісторыя, і там у раздзеле кіраўнікі, там будуць якраз ось людзі, якія ў розныя часы сталі ахвярамі сталінскіх рэпрэсій. І вось кожны новы кіраўнік, ён зачышчаў апарат папярэдняга. І гэта быў не толькі кіраўнік папярэдні, але ж гэта былі таксама людзі, якія з ім супрацоўнічалі. Абвінавачвалі ў розным. У кепскім выкананні абавязкаў, у недасканаласці. Былі, канешне, і абвінавачанні ў тым, што чалавек проста здрадзіў радзіме. Нават і такое было. Таму цалкам можна дапусціць, што ў адной магіле могуць ляжаць і ахвяры, і каты. Сітуацыя з гэтым момантам, гэтай гісторыі досыць трагічная, таму што мы да канца не ведаем лёс гэтых людзей. У Польшы помнікі, у Польшы мемарыялы. У нас, у лепшым выпадку, кінатафы на некаторых могілках. Помнік у Курапатах афіцыйны дзяржаўны, дзякуй Богу, паставілі. Але канкрэтызацыя таго, хто ляжыць, хто пахаваны, гэтага яшчэ няма. Аднак, паўтаруся, людзі нікуды не з'ехалі. Іх не расстралялі ні ў Медным, ні ў Катыні, ні ў Харкаве, ні ў Быкоўні пад Кіевам. Яны былі на ўзроўні Менску і прапалі на ўзроўні Менску. Гэта толькі адна частка той катынскай трагедыі, а працяг досыць моцны. Па-першае,
то ў гэтым кантэксце варта ўзгадаць, напрыклад, 4 хвалі дэпартацыі з лютага 40-го года па чэрвень 41-го года. Апошняя дэпартацыя, яна адбывалася ўжо пад бомбамі нацыстаў. Людзей, напрыклад, Беластоцкай вобласці пагрузілі ў эшалоны кусаўцы. У маёй прыватнай калекцыі ёсць успаміны аднаго з супрацоўнікаў Народнага камісарыяту ўнутраных спраў, які удзельнічаў у той самай дэпартацыі. Дык вось, там людзей проста грузілі ў гэтыя вагоны целятнікі і накіроўвалі на ўсход. Гэта было там 19 там 20 чэрвеня, а 22-го немцы напалі, і на ўзроўні Менску, за Менскам ужо нямецкія самалёты Люфтваффе бамбілі гэтыя эшалоны, бо прымалі іх за вайсковыя эшалоны. У гэтым кантэксце таксама варта ўзгадаць і жудасную эвакуацыю мінскіх турмаў. Вялікая колькасць так званага польскага кантынгенту загінула, у тым ліку ў чэрвені 41-го года. Як мы ведаем, 28 чэрвеня 41-го года немцы былі ўжо ў Менску. Саветы разумелі, што стрымаць танкавыя падраздзяленні ГОТА, якія наступаюць праз мінскі ўмацаваны раён, не атрымліваецца, то, зразумела, было прынята рашэнне эвакуіраваць вязняў мінскіх амерыканкі і валадаркі на ўсход. І вось на ўзроўні чэрвеня маленькага мястэчка ў Беларусі у пэўны момант кусаўцы зразумелі, што яны проста не давядуць гэты кантынгент, пачалі расстрэльваць гэтых людзей прямо на дарозе. Зараз там стаяць помнікі, але неафіцыйныя. Помнікі літоўцы паставілі, палякі паставілі, ёсць іменныя помнікі. Людзей проста закалвалі штыкамі. Часта было так, што кусаўцы проста эканомілі патроны. Расстрэльвалі, забівалі. Нехта ўратаваўся і потым пакінуў успаміны. І гэта была сапраўды такое жудаснае месіва. І чэрвень гэта не адно месца. Березвеч, там, напрыклад, расстралялі турму з Глыбокага. Таксама эвакуацыя, 41-й год. І кусаўцы баяліся, што вось там у тылу будуць уже нямецкія дэсантнікі, да і гэтыя асуджаныя могуць павярнуць зброю. І расстралялі іх проста вось у полі. Стаяць помнікі. Хто туды прыязджае? В асноўным палякі. Чаму не беларусы? Это трагедыя наших людзей, якія жылі здесь у Беларусі, якія сталі ахвярамі цалкам беспадстаўных рэпрэсій. І гэта трагедыя людская, яна павінна аб'ядноўваць, а не раз'ядноўваць. Сапраўды, сярод тых ахвяр, у тым ліку беларускага катынскага спісу, былі і беларусы. 4 хвалі дэпартацыі, адных толькі леснікоў там павывозілі тысячы, апарыштоўвалі іх сем'яў, а гэта беларусы ў асноўным. І трагедыя гэтых людзей, пра яе варта памятаць, пра яе варта расказваць і ўзгадваць як мага больш, бо паўтаруся, гэтая тэма павінна аб'ядноўваць, а не раз'ядноўваць, як зараз яна мае палітычны кантэкст, на вялікі жаль, гістарычны складнік вельмі часта саступае менавіта палітыцы. У гэтым кантэксце яшчэ ўзгадаю ўжо напрыканцы момант звязаны з таксама, можна сказаць, Катынню, хаця гэта больш рэпрэсіі такія бессмяротныя, але ж беларускія вайскоўцы войска польскага, якія трапілі ў нямецкі палон у 1939 годзе, у сваёй большасці спрабавалі збегчы з Германіі менавіта вось у БССР. Я кажу, зразумела, 40-й год, 41-й, в асноўным 40-й, канешне. І вось трагедыя. Беларускі хлопец, там, з Вілейкі, з-пад Маладзечна, бяжыць. Ён разумее, што ніякага злачынства не зрабіў. Што ён быў там жаўнерам, змагаўся супраць нацыстаў. Окей, ён не быў там польскім асаднікам, не быў афіцэрам нават войска польскага, там, сержант, добра, лычкі спароў і ўсё. І тут сітуацыя, зразумела, мяжа ўжо савецка-германская, але яе
былі людзі, якія пераводзілі праз яе. Чалавек даходзіў дадому, напрыклад, да той жа Вілейкі, як законапаслушны беларус ішоў у міліцыю. І тут трагедыя. Яму давалі, зараз я вам кажу канкрэтна, які гэта быў артыкул, бо гэта важна дастаткова. Артыкул 120 Уголовного кодекса БССР. Выезд за мяжу ці ўезд у СССР без установленого пашпарта ці часовых пасведчанняў асобы. Асобамі, якія прыязджаюць у мясцовасць, дзе ўведзены пашпартная сістэма. Ну, то бок, чалавек нелегальна перасёк мяжу. Окей. Але як можна было легальна, калі яго не выменілі, калі ён знаходзіўся ў палоне? Ён бег дадому. Ён хацеў вярнуцца да сваіх бацькоў, да сваёй жонкі з дзіцямі. І вось гэтага чалавека на шмат гадоў накіроўвалі у лагер. Там ёсць такі выпадак, досыць такі кранальны, калі чалавек быў арыштаваны. Владимир Бука. Ён воеваў пад Замбравам, трапіў у палон, збег адтуль, вярнуўся, і яго пасадзілі ў турму. Ён прасядзеў там до 41-го года. Вызвалілі яго у восень 41-го года і далі магчымасць пайсці на службу у армію Андерса. Ну, тады ўжо якраз фарміравалася польскае войска на тэрыторыі СССР. І ён адмаўляецца. Вырашае, што хопіць для яго вайны, спакойна пажыве. Папрацаваў до 1943 года. А в 1943 годзе, калі нацысты знайшлі катынскія магілы, калі пачалася прапагандысцкая акцыя Геббельса, ну, прапагандысцкая ў сэнсе выкарыстанне гэтага злачынства камуністаў, каб раскалоць антыгітлераўскую кааліцыю. Ну, сапраўды, тады былі разорваны стасункі паміж эмігранцкім урадам Польшы, урадам, які знаходзіўся ў выгнанні, і савецкім урадам у Крамлі. Ну, бо тысячы польскіх жаўнераў, тысячы польскіх афіцэраў былі забіты НКУС. А саветы спрабавалі даказаць, што расстрэльвалі немцы, хаця ўсё сведчыла пра тое, што гэта былі ахвяры менавіта савецкай рэпрэсіўнай сістэмы. То Буку арыштоўваюць. Вось гэтага хлопца, беларуса, які уже быў вызвалены, уже працаваў ціха, спакойна. Яго арыштоўваюць і накіроўваюць у турму. І ён вымушаны быў яшчэ ў пермскай турме адсидзець. Вось такая гісторыя, якая сведчыць пра тую трагедыю, праз якую вымушаны былі прайсці нашы суайчыннікі, ды і проста жыхары Беларусі польскага паходжання ў 1939-41 годах. Гісторыя беларускага катынскага спіса – гэта гісторыя нашай краіны, гэта гісторыя Беларусі. Гэтую тэму трэба вывучаць у кантэксце падзей, якія адбываліся на нашай тэрыторыі ў 20 стагоддзі. Гэта зразумела і 21 год, падзел Беларусі. Гэта зразумела уключэнне нашай тэрыторыі як у склад Савецкага Саюза, так і ў склад Другой Рэчы Паспалітай. Гэта зразумела две сістэмы, зусім розныя. Але вельмі важна у кантэксце беларускага катынскага спіса не згубіць трагедыю чалавека. Бо можна доўга звяртаць увагу на колер мундзіру, на рагатыўку, на гузік, на пасаду, якую займаў чалавек, але на трагедыю яго сям'і, на трагедыю яго самого. Няхай ветэран 20-го года, але ж ужо старого чалавека, які дажываў у сваім маёнтку свае гады і раптам трапіў у рукі бальшавікоў і быў знішчаны. Гэта варта памятаць, пра гэта варта казаць, пра гэта варта пісаць у падручніках, у кнігах, расказваць на лекцыях. І важна, каб гэтая тэма хутчэй перастала быць толькі акадэмічнай,
але стала зразумелай простаму беларускаму грамадству, простым прадстаўнікам беларускага грамадства, людзям, якія далёкія яшчэ ад нашай гісторыі і якія цікавяцца тым, што адбывалася ў нашай Беларусі у 20-е, 40-е годы 20-го стагоддзя. Дзякуй вялікі за ўвагу. Вось гэтая гісторыя, думаю, што гэтая лекцыя вам адкрыла новыя факты. Спадзяюся, што яшчэ сустрэнемся на новых лекцыях. Дзякуй вялікі.